некалі продкі нашы ўсё гэта рабілі. Абрад гэты існаваў на Бярэзіншчыне заўсёды. Ну, падзабыўся. Ужо до нас дайшло, што вось сёння цягнем каляду на дубы. Збіраліся жыхары вёсак і з музыкай, з песнямі, з танцамі, бяседа. І гулялі, ўжо правадзілі гэтыя каляды. Ой, калядачкі, вы на дуб, ой, люлі-люлі, вы на дуб, ой, калядачкі, вы на дуб, ой, люлі-люлі, вы на дуб. Але ж спачатку патрэбна вось тым жанчынам, якія ў каляды награшылі, ну вось патрэбна было зашыць дзіцяці там ці сукенку, ці ну штосьці патрэбна было засціраць, а ў калядныя вечары нельга ж было працаваць, ведаеце? І калі гэта вось парушылася, трэба ў апошні дзень абавязкова папрасіць прабачэння. Награшыла? Не ламай! Секчы будзеш! Змягчыць! Альбо перавясла перасякалі, на перавясле перасякалі вяроўкі, альбо вось перасякалі дзеркач на парозе. Стане гаспадынька хутенька перасячэ, на скрыжаванне вынесе, раскідае гэта ўсё, і ўсё, так яна лічыла, што яна папрасіла прабачэння, што ўсё будзе добра. Вось. Тым самым так робім зараз і мы. Да, каляда, прошу прабачэння ў цябе за то, што сшыла здорова мужику. Штаны зашивала, рубашку пуговицы пришивала. Прабачэння прошу, каляда. За тое, што штопала, утюжила і шила. А вас так? Стёп! Ах, яй-яй-яй. Нешта я много награшила. А я ще одна намалявалася, бачили? Ух ты, звонила чуть-чуть. Там, де вяровка, добре сячите. Сячите вяровку, збирайте свої грахи, понесем на скрижування. Ну что, дороженьки, хотела кому-нибудь усырычить веник, да не отдам. Треба так само. Не поспела я дома на порозе пересекчу, тут буду секчу. Я вообще бачу, знову не витримала, знову нагрошила. Сын куртку порвал, дать бы тебе этим веником. Ой, пробач, коляда, больше не буду я так робить. Ой, и вяровка моя пересеклась, бачили? Все бачили. У калядныя вечары нельга нічога рабіць, не шыць, не праць, не ткаць, як раней казалі. Значит, і зараз трэба гэта ўсё. Ну, давай, Тимофей, прабачэння прасі, ну. За то, что... Ну, давайте, Петровна. За то, что мне шлем посадили. Знаете вам. Все? Ну и за то, что куртку порвал. Вот так. А маме пришлось шить. Ну, давайте я. Пробач, коляда, я больше так не буду. Пробач, каляда. Пробач, коляда. Каляда – гэта у нас драўлянае кола. Першы зажыначны снапок, які захоўваўся ўжо на куце, калі 6 на 7 студзеня, на бедную куццю. Да? Потым у гаршочку каша, куцця, но яна постная, вадзяная. Гэта калі гатавалася на вадохрышча. Вось гэта апошняя куцця у нас. Ну, я ў гэтым годзе так старалася дагадзіць калядзе, што падрыхтавала ёй і напекла каўбаса, котлетак, чаго я толькі не рабіла, каб толькі дагадзіць калядзе. Ой, а я, жанчынкі, калядзе, халадзец прыгатавала. Ды такі смачны, не поверыце, это толькі паспрабаваць. Это трэба пачаставаць. Абавязкова, абавязкова. І кашу, конечно. Конечно. Самае смачнае, самае цудоўнае – гэта, канешне, калядная страва. Каўбаска пальцем піханая, сальцісон. А я сальцісон приготовала, каб мне каляда свято дала. Гулянку добрую. А я вось сало принесла, гуляння дала. А я каляде квасу принесла за то, что нам не такое гуляння дала. А я каляде оладок напекла, каб мне каляда гуляння дала. Каляде сало приготовала, каб яна была смачная. Дякую, вялікі, дараженькі, малайчынкі. Ну што, дзяўчаткі, давайте нашу каляду зараз будзем упрыгожваць, бо хутка ж яе павязём да дуба, да? Бо сёння ж пра наш дзянёчак казалі, што паабед каляда раней, да? А што азначае паабед каляда? Што да абеда яшчэ свята, а пасля абеда ўжо працаваць патрэбна. Дык давайте з ёй развітаемся цудоўна. А пранём яе прыгоженька, да? Всё, завязываем стужачкі, бярыце, калі ласка. А
А ці не час нам каляду да дуба весці, давайте развітаемся з ёю песней. Колядочки, блины, ладочки, ой, люли, рано, блины, ладош. Как нам колядок не дедейся, ой, люли, рано, не дедейся. Наши празднички настоялись, ой, люли, рано настоялись. Веротеночки поломались, ой, люли, рано поломались. Чаму менавіта упрыгожваем? Таму што развітваемся з ёй, да? І апранаем яе абавязкова як жанчыну. Мы думаем, што ўсё ж такі гэта жанчына, прыгожая жанчына, якую мы вязём як ахвяру дадому. А хуста якая яе васильковая. Ну чим не паненка, а? Цудовная дзяўчынка. Потым, ой, калядачкі, вы на дуб, з гэтай песні мы выходзім. Ой, колядочки, наши нежечки, ой, люли, люли, наши нежечки, потоптали мы все снежечки, ой, люли, люли, все снежечки, ой, колядочки, вы вернитесь на нас, девочат, оглянитесь, ой, люли, люли, вы вернитесь, ой, люли, люли, оглянитесь. Мы колядочкам норовить будем, ой, люли, люли, норовить будем, на гуляночки мы ходить будем, ой, люли, люли, мы ходить будем, ой, колядочки, мы на дуб, ой, люли, люли, мы на дуб, ой, колядочки, вы на дуб, ой, люли, люли, вы на дуб, Калі пасадзілі бабулю на сані, ёй аддаюць каляду нашу, гэта кола са снопам упрыгожаным. И грецкие, и турецкие. Абавязкова яна гэта ўсё трымае, мы ёй гэта даручаем. Вось, мы спадзяёмся, што яна ўсё давязе, нічога не згубіць. І яна, вось, хлопцы бяруць сані і цягнуць. И житние, и пшеничные. Вы ведаеце, это не першы год я ўжо вязу каляду. Так рассказывали жыхары, што абавязкова цягнула жанчына, паважаная. І вось я ўжо много год подряд вязу каляду да дуба. Каляда прыпадае на той дзень, калі прыпадае 21 студзеня і ніяк не пераносіцца. Таму, у каго выпадае, той абавязкова да нас едзе. Я удзельнічаю в образе. Каждый год. И мы ее каждый год затягиваем на дубу. Конец коляд, мы обязаны ее затянуть на дубу. Ой, тяжки мне важки, литые дорожки, частые кочунки, литые дорожки, частые кочунки. Ой, Сандра, ты будешь у каждом кипите, а мою гриву будешь не ляпите, а мою гриву будешь не ляпите. Ой, сам же ты будешь шинкаркой гулять. Конікі ж прыязджаюць. Раней іх было вельмі шмат. З цягам часу атрымалася так, што зараз металічных коней больш, што пэўна і прапаноўваюць. Давайте ўжо на матаблоках пацянем, а мы пакуль трымаемся. Няня подушки, а няня завее по самые ушки, а няня завее по самые ушки. Падыходзячы да дуба, звяртаем увагу на тое, што бабуля, трымайце каляду, каб яна не рассыпалася, нічога, а хлопцы ўсё ж такі куляюць бабулю, акуратна, але куляюць бабулю, каб яна ўсё ж такі куця рассыпалася. Навошта? На тое, што быў добры, цудоўны ўраджай. Поднимайте!
Валили нас! Спасибо, ляжите добре, а ми тут стоїмо, мерзнем. Ой, розсипалася куця. Ну що, хлопці, беріть, коли ласка, дрова, розкладайте вогнище. Потым бяром каляду, прывязваем вяроўку. Спачатку, пакуль гэта адны робяць, другія пачынаюць раскладваць вогнішча, таму што нам патрэбна сняць старую каляду. І наш цэлы год сядзела, і наш за ўсімі глядзела, каб ўсё было добра, каб усё было цудоўна. І я лічу, што яна са сваёй справай справілася. Спеваем песню «Каляда, калядіца, добрая маладзіца». Мы цябе адгулялі, добра шанавалі. Цяпер цягнем на дуба і сядзі там моя Люба. А ты сядзі высока, а ты глядзі далёка. Каляда, калядзіца, добрая маладзіца. Каляда, калядзіца, добрая маладзіца. Каб ячмень і авёс для рекі парос. Каляда, калядзіца, добрая маладзіца. Каляда, калядзіца, добрая маладзіца. Ўсё гэта рабілася для таго, каб быў добры ўраджай. Усё гэта замаўлялася на добры ўраджай. Дагадзіць дубу, дагадзіць, вось каляда, яна ж там і песні спяваецца, каб яна сядзела высока, ды глядзела далёка, каб ячмень парос, каб і жыта не лажылася, каласілася. Каб і наша жыта каласілась, каб і наша жыта не лажылась. Усё замаўлялася на добры ўраджай, таму што для селяніна аснова гэта ўраджай. Каляда, калядзіца, добрая маладзіца. Зацягнулі каляду на дуба і запрашаем усіх да нас у нашу вялікую хату на беларускую вечарынку, што таксама працягвае абрад. І гэта таксама сакральна, таму што бытавала гэта раней, гэта зафіксавана, бытуе гэта і цяпер. Таму што патрэбна вельмі добра гэта ўсё адсвяткаваць. Дякуй, дараженькія, што нас падтрымалі, каляду на дуба зацягнулі, песні з намі спявалі, карагоды вадзілі, ну а зараз час пачаставацца. Ой, вы сонікі мае, вы сонікі, ой, вы госцікі мае, вы любовенькія. А чаго ж ви сядзіце, ой, не соненькія, а чаго ж ви не піце, і закусваєте. Ой, ви госцікі мае, ви любовенькія. Ой, ви госцікі мае, ви любовенькія. Ой, ви госцікі мае, ви любовенькія. Що покаштувати треба? І я думаю, ён будзе доўга у нас гэты абрад жыць, таму што жыхарам ён даспадобы. Амаль з 3 гадоў я ўжо ўвогуле ў Новінскім СДК і таксама ўжо кожны год цягну каляду на дуба разам са сваёй матуляй, папай, бабуляй, дзядуляй і ўвогуле з усёй сям'ёй, а таксама са сваімі найлепшымі сябрамі.
што нам гэта вельмі цікава, мы зацікаўлены, мы сюды прыходзім, танчым, спяваем. Таксама тут можна знайсці свае новыя знаёмства, пасябраваць з кем-то, бо і гэта вельмі цудоўна. Нам гэта вельмі спадабаецца. Вельмі цікава гуляюць падушачку. Яна ім настолькі падабаецца, што іх можна аставляць дзяцей і моладзь адных, яны гуляюць. Галоўнае, канешне, гэта катапячы. Ой, гэта такая цудоўная гульня. Выпякалі булку такую даўгаватую, вушкі рабілі там з каўбасы, хвост з каўбасы, сала, ножкі з сала і разгульвалі гэтага кота. Вот это менавіта калядная гульня. Вось так, едзем і кажам, глядзіце на мяне. Еду з кута да кота, цап за кота. І патрэбна адкусіць. А што ў кота галоўнае? Ну і галоўнае ў кота. Мы ж усё ж такі спрашиваем, што ж галоўнае ў кота? Хвост! Ой, ну все вы ведаеце, прям так уже і хвост. А куды мудзі падзеліся? Садзіцца гулец на вілачнік з кута. Патрэбна, каб сказаў такія словы. Еду з кута да кота, цап за кота. І не засмяяцца, таму што, нельга, іначе адразу ты прайграў. Еду з кута да кота! Цап за кота. Хоть сало там. Так какой уже навесил, то и забирай. Ну, а гаспадар, вось ён гуляе. Гэта даць ці не даць адкусіць, даць ці не даць адкусіць. Ну, калі ўжо ўсё роўна хто-небудзь ды што-небудзь адкусіць. Но галоўны пераможца – гэта той, хто адкусіць хвост. Я не сумняваюся, што гэта будзе перадавацца. Таму, як я бачу, як гэтыя ўжо моладзь, яны едуць, каб паўдзельнічаць у гэтым абразе. Поэтому я лічу, што тыя дзеці, которые ўжо паўдзельнічалі, яны не забудуць пра гэта і будуць таксама перадаваць потым пакаленням. Гэты абрад застанецца. Ой, колядочки, вы на дуб, ой, люли, люли, вы на дуб, а нам, девочкам, вы никто не люб. Ой, люли, люли, вы никто не люб. Ой, колядочки, наши нежечки, ой, люли, люли, наши нежечки, потоптали мы все стежечки. Ой, люли, люли, все стежечки, ой, коля.